У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, интенциях этой святой мши молимся и просим Бога Усемогутного разом с ружей слуги Божьего Отца Фабияна, ружей святой Тересы, дитятка Иисус, ружей Мати Божией з Люрд. Дякуем Богу за дар молитовных колов у нашей парафии. Это великий Божий дар. Божий дар и Божья ласка. Столько людей молится, а это наша основная миссия. Выпросить для кожного нас не только избавление, але супокой для свету, збавление для свету. Так само молюся за их семьи, нехай Бог благословляє. Божого благословления заступница Навсвятейшей Панны Марии, даров Духа Святого, опеки Отца Фабияна, здоровья для Янины з нагоди дня народження, и Божого володарства для Марии Карницкой, для Станислава Дмитрия Жаўнерчыкаў, Ивана Рогалевича и всех померлых семьев Жаўнерчык и Рогалевич. Я так само прошу Бога во всех этих интенциях, которые сегодня были зачитаны при реликвиярию труне слуги Божьего Отца Фабияна нашего святого столбцев. Слуга Божий Фабиян, заступник хворый, прошу Тебе обдари здоровления для Ивана и терпливости для всех, кто им опекуется. Ойче Фабияне, прихильник збавления людей, прошу обдари навертания для моей семьи. Прошу заступництва Отца Фабияна над Геннадием подчас его тяжкой хворобы, всех потребных ласков для его сестры Марии, якая им опекуется. Прошу про заступництво слуги Божьего Отца Фабияна за здоровье детей, внуков и правнуков. Прошу обдары навертания здоровья духовного и телесного для семьев Чеслава, Виталия и Павла Садовских. Дякую, святый Фабияне, за Твои молитвы и заступництво перед Богом. Прошу обдары Духа Святого, здоровья и Божьей ласки, обдары неба для Валентина, обдарах Духа Святого, заступництва Отца Фабияна и ласки выздоровления для Ильи. Об худшейшем вызволении для Татьяны. Прошу Отца Фабияна об ласці, каб моей дочце Кристине поступила пропанова выступлению шлюб. Прошу для ее счастливого замужа и доброго народжения детей. Дякую. Дякую за все отрыманные ласки, Отче Фабияне. Прошу благословений, здоровья и потребных ласк для Ганны, Константина и их семьев, а так само в супокою свете. Прошу Божьего володарства для Марии Лысой. Я молюсь за наших ахвярадаўцаў, так само это вельми важно. И зараз молюсь новенну про заступництво Мати Божией Ружанцовой, Мати Божией Отца Фабияна и его, так само, які має эту величную королеву святого Ружанця. Прошу специальной новенной за Александра, за его справы, каб Бог боронил его до всяких небезпеков. І молюся так само за всіх хворих, особливо онкологічно хворих людей, за хворую Тетяну так само. Перепросим Бога за наши грехи, каб мы с чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному. И вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, за всёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами,
помолимся. Боже, Ты подрыхтовал для тых, кто Тебе любит, великое духовное богатие. Наполни наше сердце горячей любовью до Тебе, каб мы во всем и больше за все Тебе любили и отримали обещанную спадщину, якая больше за наши жадания. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Єремії. У тыя дні кіраўнікі сказалі каралю: «Няхай Єремія будзе аддадзены на смерць, бо ён расслабляе рукі жаўнераў, якія застаюцца ў гэтым горадзе, і рукі ўсяго народа, кажучы ім падобныя словы. Гэты чалавек шукае для свайго народу не дабрабыту, але толькі няшчасця». І сказаў кароль Седекія: «Ён у вашых руках, бо кароль не можа зрабіць нічога супраць вас». Тады яны ўзялі Єремію і, спусціўшы на вяроўках, кінулі яго ў яму Мальхія, каралеўскага сына, якая знаходзілася ў двары цямніцы. У яме была не вада, а толькі багна, і загразнуў Єремія ў багне. І выйшаў Абдамелех з каралеўскага дому і сказаў каралю, кажучы: «Гаспадар мой, кароль, гэтыя людзі ва ўсім паступілі дрэнна з прарокам Єреміяй. Яны кінулі яго ў яму, каб памёр там з голаду, бо ў горадзе ўжо няма хлеба». Тады кароль загадаў Эфіопу Абдамелеху: «Вазьмі з сабою адсюль 30 чалавек і выцягні прарока Єремію з ямы, пакуль ён не памёр». Гэта Слово Божие. Пане, поспеши мне на допомогу. Пане, поспеши мне на допомогу. Я твердо сподівався на Пана, і Он схилився надо мною і почув мой крик. Поднял меня с ямы погибели, с болотистой багна, поставил на скале мои ноги, умацовал мои кроки. Пане, поспеши мне на допомогу. И поклал мои устны новую песню, спев хвали нашому Богу. Многие убачать и сполохаются, и будут сподіватися на Пана. Пане, поспеши мне на допомогу. Я нещасний і убогий, але Пан про мене дбає. Ти моя допомога і мой спаситель. Боже мой, не спазняйся. Пане, поспеши мне на допомогу. Читання послання до Габреїв. Браты, маючы вакол сябе безліч сведкаў, скінем з сябе ўсялякі цяжар і грэх, які лёгка аблытвае нас, і будзем цярпліва бегчы ў прызначаным для нас змаганні, гледзячы на Езуса, пачынальніка і завяршальніка веры.
замест радасці, што была перад ім. Ён, не зважаючы на ганьбу, выцерпеў крыж і сеў праваруч Божага трону. Падумайце пра таго, хто вытрываў такі над сабою здзек ад грэшнікаў, каб не змагліся вы у душах сваіх і не аслаблі. Вы яшчэ не змагаліся аж да крыві, ваюючы супраць граху. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Овечки мои слухают голос мой, кажа Пан, и я ведаю их, и они идут за мною. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. У той час Єсус сказав своїм вучням: «Агонь прийшов я кинуть на землю, і як же хочу, каб ён ужо разгарэўся. Хростом повинен я хреститься, і як же покутую, покуль гэта не сполнится. Думаете, что я пришел дать земле спокой? Не кажу вам, не спокой, але разделение. Бо з гэтага часу 5 в адным доме будуць падзеленыя, 3 супраць 2 і 2 супраць 3. Бацька будзе супраць сына, сын супраць бацькі, маці супраць дачкі і дачка супраць маці. Свякроў супраць нявесткі сваёй і нявестка супраць свякрові сваей». Гэта слова Пана. Сядайце. Паважаныя, ввогуле, калі чытаеш сённяшняе Евангелие, урывачак толькі гэты, цяжка зразумець, у чым справа. Калі больш чытаеш Евангелие, вроде бы і разумеецца, у чым справа, але калі звяртаеш увагу на стары запавет, бо мы ведаем, што Христос прыйшоў, каб споўніць усякае пісанне. На сёння нам не спаўняецца ўсё гэта. Троху сітуацыя праясняецца. Але калі зачынаеш маліцца, заўсім у жыцці ўсё ясна становіцца. Поэтому выхада ў нас няма, маліцца трэба. А яшчэ калі начинаеш Духа Святого прасіць, каб прыйшоў, растлумачыў, раз'ясніў, чаму так, а не гэтак, зусім добра становіцца і ўсё ясна. Добра, прарок Єремія ў першым чытанні. Таксама ўрывак нас прачытаны, калі прарока, сказалі, на смерць кінулі у яму, дзе была вада. Яма – это такія цыстэрны, спецыяльныя ёмкасці, выкапаныя былі у зямлі, дзе сабіралася дажджавая вада, дзе потом гэта ўсё, як кажуць, нейкім чынам спажывалася людзьмі, таму што вады было не под дастаткам. То есть людзі навучыліся, як карыстацца з усяго, што ёсць у прыродзе. Дык вось, кінулі туда прарока. Цяпер пытанне паставім, чаму яго кінулі. Можа, не ўсе добра ведаюць, але трэба пачытаць кнігу прарока Єреміі. Часам трэба вось так задумацца і просто прачытаць гісторыю гэтага прарока. А гісторыя такая, што ты прарок ніколі не сказаў так, як хацелі пачуць у Ізраілі. Асабліва кароль, першасвятары, народ. І он все гаварыў не так для іх ушэй. Чаму ён гаварыў не так для іх ушэй? Што бяда, будзе дрэнна,
вось вас тут паб'юць, там паб'юць, тут паб'юць, там. Выдавалася, зусім это хоча зняхвоціць народ, каб народ вось не бараніўся нічога. Але ён гаварыў, чаму? То есть, не таму, што паб'юць, але што яны павінны паправіць нешта ў сваім жыцці, каб не дапусціць гэтых боек. Дарагія браты і сёстры, не галоўна распачаць вайну ці выйграць вайну, не дапусціць да вайны. А не дапусціць да вайны заўсёды ідзе простая прычына – паправіць жыццё чалавека. Не жыццё матэрыяльнае, а жыццё духоўнае чалавека, бо ад духоўнага жыцця распачынаецца матэрыяльнае. Звычайна войны распачынаюцца тады, цяпер асабліва, калі многа крадуць. І настолькі многа закраліся, што нічога не уратуе, толькі вайна уратуе. Пожар, бывае, начинается от того, что все украли. Помните этот фильм знаменитый? Операция «И», да? Говорит, уже до тебя все украли. Треба организовать разбой нечего, так, инсценировать. Я так само памятаю, это давно было так говорить. У магазине сгорел склад. Сгорело мешок соли, а написали много чего сгорело, да? На огонь можно много чего списать. Поэтому мы разумеем, что эта причина этих всяких распочинается от того, что есть дрянное у громадстве, у самим громадстве. Поэтому потом организуюсь, конечно, что мы так уже слухаем, нас начинают нагнетать, что пророки приходят, праз телевизор зараз пророки приходят, да, и они начинают так, это самое, а мы в очи, рот раскрывшие, хватаем все, что они нам скажут, и думают, аж правду говорить, а еще поскача там по телевизору, аж там трасет. И так само было тогда, за часов Еремии пророка. Были пророки, один Еремия. Говорю, слушайте, беда будет, але вам треба змяниться вам. И она будет далее продолжаться, не вылечится беда. Вы не переможете, коли б я сказал так, как вы хотите почуть, я был бы неправдивым, мне Бог говорит, вот так говорить, а не так, как вы хотите почуть. Не так, як вам падабаецца. Ён не мог нават вусны раскрыць, каб сказаць нешта так, як падабаецца. Таму што Бог яму не дазволіў гаварыць гэта. І вось у гэтым праблема. Тут, знаеце, бо ён заўсёды гаварыў на корань усялякага зла, на грэх, што чалавек не толькі што схільны грашыць, але грашыць і не выконваючы Божыя запаведзі, а там ёсць і супраць Бога, і супраць чалавека. Гэта перша. І народ грашыць, і народ пхаюць на грэх. Вось тут праблема распачынаецца, праблема сацыяльная, праблема грамадская. І, канешне, гэта не падабалася шмат каралю, бо ён хацеў чуць, што вось ты выйдзі, ты атрымаеш перамогу, табе будзе добра, там это вот. І тады натхняюцца ўсе. Не ў гэтым справа. Навяртайцеся. Паглядзіце на Нініву, калі прыйшоў прарок Ілья, які ўцякаў ад Пана Бога, яму трэба было сказаць Нініве, што агонь сыдзе на вас, знішчыць вас, не буду гаварыць, бо заб'юць мяне там. Ён уцякаў, потом Пан Бог зрабіў усё так, чтобы ён все ж таки дайшоў да Нінівы, прымусіў яму ісці, прапаведаваць. Яшчэ 3 дні Нініва будзе знішчаная, навяртайцеся і паглядзіце, народ што зрабіў. Устаў нават кароль, зышоў свайго пасада, адзеўся ў мяшок, сеў у попел і пасціў, навяртаўся, маліў весь народ, і ўсё быдла, там написано такое великое навяртанне. Навяртанне, то есть пакаянне за свае грахі.
і Ілья расстроіўся. І ён выйшаў і ўжо сеў злажыць, ён думаў, все равно хтосьці, Бог не пачуў, зараз там прыйдуць усе маланкі нябесныя і знішчаць Нініву, бо яны, не могуць до конца навярнуцца. Пророк расстроіўся, а тут не знішчылася Нінива. Все то, что я говорил, что праз 3 дня будет знищено, а ты что говорить, Бог? Хотел, каб я знішчыў город, які звярнуўся до мяне. Ён яму даў прыклад дрэўца, якое выросла, Ілья цешыўся, што вось так выросла, сонца не пячэ, тут чарвяка пусціў, чарвяк з'еў. Ілья плакаў і зноў нарыкаў на Бога, што вось тут яго хоча знішчыць, што все тут это самае. Говорит, ты паглядзі, шкадуеш гэтага дрэўца, а ці ж я не павінен пашкадаваць народа, які звярнуўся. Паглядзіце, ось сэнс, як прыклад даецца, прыклад. І народ Нінівы не быў веруючым, асабліва не быў ізраільскім народам, понимаете. І тут пытанне такое, што паслухаў голас. Ось глядзім на гэты стары запавет. Прыйшоў Езус Христус. Святы пасланне да габрэяў, аўтар гэта гаворыць, прадумайце пра таго, хто вытрываў такі над сабою здзек ад грэшнікаў, каб знемагліся вы у душах сваіх і не аслаблі, каб не знемагліся вы ў душах сваіх. Вы яшчэ не знемагліся аж да крыві, ваюючы супраць граху. Паглядзіце, Езус Христус, які прыйшоў і прапаведуе. У цішыні ён не шумна прапаведаваў там, але хадзіў, прапаведаваў, хадзілі тлумы, шмат людзей было за ім, хадзілі, слухалі яго, вучні слухалі яго. Усе думалі, што вось зараз ён падніме зброю, вось зараз начне вызваленчую вайну супраць рымлянаў, зараз ён вось гэта. А тут, аказваецца, не ў гэтым справа. Ён заклікае да душаў нашых. Ён не заклікае, што вось зараз вы скінеце ярмо, там ярмо, якое ёсць, фізічнае ярмо рымлянаў, але заклікае да душаў чалавека. Вось Єремія есть правобраз Христа, які несправядліва быў асуджаны. То есть люди глядзелі на знешнасць, а не задумаліся над душой сваёй. Так і за часоў Христа. Люди чакалі знешняга, а не задумаліся над душой сваёю. І поэтому Христос засновывае касцёл з апосталаў, з тымі апосталамі, якімі ёсць. Ён выбраў, ён не глядзеў на іх знешнасць і на іх паходжанне на гэтых апосталаў, але яны пайшлі, яны выказалі по-рознаму, яны пайшлі за Христом. Адныя, каб асягнуць нейкую мэту палітычную, мы чулі, як сварыліся паміж сабою, хто будзе найвышэйшы ў валадарстве Христовым. Яны не разумелі, пра якое валадарства. Нават маму адныя апосталы падаслалі, якая прыйшла клапаціцца. Скажы, каб у тваім валадарстве адзін сеў праваруч, другі леваруч, мы ж власці хочам. Вось Юда там глядзеў, прыглядваўся, як тут гэта ўсё, як ён будзе міністрам фінансаў, добрым ці недобрым. Паэтаму паглядзіце, як вялі сябе апосталы. Христос жа ж не гаварыў ім, што вы робіце, вон пашлі ад мяне, бо вы дрэнныя апосталы. Ён іх настойліва вучыў, настойліва гаварыў, што у чым сэнс усяго вось яго вучэння. Не, што будзе добра табе жыць на зямлі, але валадарства нябеснае, якое цябе чакае не толькі ў будучыні. І ты зменіш тады жыццё сваё на зямлі. І ты зменіш на зямлі, то есть душы, навяртанне душы. Вось тое перамена ў душы, каб перамена гэта адбылася не з ідэяй матэрыяльнай, а з ідэяй духоўнай перамена адбылася ў чалавека. І тады па-другому будзе матэрыяльнае тварыцца навокал жыцця чалавека. Паглядзіце, вось якая цікавая ідэя была
у Христа. То есть не тым, бо заўсёды кричаць, вось і Бога ўспамінаюць, і Бог з намі, і там, і ўсе кричаць, да вот, мы идем воевать, зараз усіх тут пераб'ём, але Бог з намі, бо наше дело, и кажуть правое, и так далее, там все, главное, вот этим. И коли человек хочет обманывать, и еще Богом прикрывается, часами мы сваримся, где-то что-то говорим, хотим доказать нам вот свою правоту, и Бога призываем, там, а еще костел призываем, да я верующая, да я католичка, да я хожу молю. Ну и на здоровье ходи молися, на здоровье. А при чым тут гэта? Як ты хочаш некую праўду матэрыяльную даказаць, а при чым тут твоя молитва? Якраз, калі ты ўспамінаеш Бога, даказваючы некую праўду матэрыяльную, грош цана этой праўдзе матэрыяльнай становіцца. Грош цана, і ніхто тебе не поверит. І ты еще принижаешь и не только себе, и имя Бога надаремно взываешь, и так далее, и тому подобное, дорогие браты и сестры. Тут треба быть осторожным в выказывании. Так, бачим, Христос тоже мог, як сказал Петр ему, когда Петр выхватил шаблю, давай я зараз тут это самое. А ты что, говорит, я могу 12 легионов ангелов призвать, а Отец мой Небесный может дать. Шмигом от земли ничего не останется. Але не в гэтым справа. Не в гэтым справа. Не в гэтым справа. Справа ідзе больш глыбокая навяртанне души человека. Каб было лепей, трэба вось тут падыходзіць, як кажуць, самага неабходнага. І далей бачым, вось Христос говорит, поэтому Христос говорит, я пришел огонь вам кинуть. Конечно, все послухают про огонь гэты, про разделение, да мы хочем жить у спокоі, у святым спокоі. Говорить не верить у Бога, не будем верить. Бо говорить не верить, бо буде спокой тады. Говорить, ось, треба гэтым граху згадзіцца з грахом. Будем згаджацца, абы было тихо. Глядите, вы уже зразумелі, у чым сэнс. Шлюб не бяруць, а? Запытаешься, а до костела ходить. Не, лишь добро живут, абы было тихо, хай не ходить до костела. Хай себе не ходить, абы было тихо, каб жили хотя добро, каб хотя не сварилися. Каб хотя не дражніліся, хай не верять у Бога, хай ідуть усе до пекла, як кажуть, а і тут життя буде абы-якое, і там буде абы-якое, усюди буде абы-якое. Поглядите, треба говорити так, як каб добре хотя було, каб добре хотя, бо де ж там, як скажу, що до костела не ходять, як пригадаю, що треба шлюб узяти, як пригадаю, що треба до сповіді сходити, як пригадаю, ну не треба ж, конечно, ад рана до ночі пригадувати і надоїдати. Пригадати завсёды треба корисно. Пригадати завсёды треба. Завсёды треба сказати, як завсёды треба повучити. Повучити у свой час, не тады, калі позна. Повучити у свой час, завсёды треба нешта вось так, кажуть, даваць па кропельцы спокойно, з лагоднасцю, з любов'ю, з милосердностью, с прикладом своим, и кажут, с прикладом. Ой, я отправляю детей до костела, ныш не идут, а сам поляжу трошечки каля телевизора, дам, ці де ще. А там, бо не хочется мне, Бога это не... Але ж вот дети не хочуть. Ну, як і не пойдуть, калі батьки не идут. Чи хто там не йде, хто вихователі не йдуть, ці ще що-небудь. Тобто, бачимо, у гэтым сенсе навяртанне духовное, по кроплі, по добру, поэтому Христос говорить, буде разделение. Не буде такое, что все вас полюбят вот одразу, что вам буде вот так, все як по маслу. Буде разделение. И ніколи не повинны згодиться со злом, не повинны згаджаться с грахом, а повинны, калі прыйдзе хвіліна, сказаць, вельмі так, конкретно, не так, так не может быть, так не может быть. Конкретно, калі нават трэба пацярпі, конкретно трэба сказаць, что так не может быть. Як мы не любим и кого не любим, але конкретно трэба сказаць, что гэта такое, ну, это ж не робіцца, это неправильно. Глядзі Божие приказанні, глядзі вось тое, што Христос пакінуў, глядзі вось касцёл,
есть. Гляди, ласка Божия, якая потребна для збавлення. Тут, дорогие браты и сестры, великая такая необходимость зразумець гэта ўсяго. Поэтому Христос так кажа, что не так усё просто будзе на зямлі. Але як кажа про огонь Духа Святого. А Дух Святый, як памятаеце, на апостолаў зышоў, апостолы не глядзелі, што з імі станецца, ці задаволеныя ўсе будуць з выказвання. Выйшлі і гаварылі. Хрост, што такое хрост? Хрост – гэта акунаюся ў смерць Христа. Праз хрост мы акунаемся ў смерць Христа і нараджаемся для другім чалавекам нараджаемся, для жыцця вечнага. То есть паміраем для граха і нараджаемся для жыцця. Вось, я хочу, каб ахрысціцца гэтым хростам. Хрост – гэта смерць Христа. Вось, праз хрост смерці сваёй ён адраджае ўсё чалавецтва. Збаўляе ўсё чалавецтва. Як жа хочу, каб ужо гэта адбылося. Збаўленне чалавека. Насколькі Христос любіць чалавека, насколькі Христос любіць людзей. Вось, ці гэта чалавек до конца. Мова цяжкая. Ніхто не гаворыць. Мало хто зразумеў, паглядзіце, вучні падыходзілі, не маглі слухаць. Апосталы толькі зразумелі пасля уваскрасення, пасля таго, як Дух Святы зышоў на іх, зразумелі ўвесь сэнс веры ў Езуса Христа. І поэтому, як я сказаў на пачатку, трэба маліцца, прасіць Божай ласкі, прасіць Духа Святого, каб мы зразумелі сваю веру, каб мы зразумелі, навошта мы верым, навошта мы молімся, бо толькі такім чынам атрымаем увесь сэнс усяго, што мы робім. А так усё троху будзе без сэнсу. Будзем рабіць толькі для такой галачкі. Ага, схадзіў да касцёла, ага, прыняў камунію, ага, схадзіў да споведзі раз у год ці 2 раза ў год. Гэта будзе галачка. А гэта толькі галачка будзе, так, для галачкі. А з любоўю да Христа, з вераю гэта рабіць. Вось тое навяртанне, духоўнае навяртанне, што гэта табе патрэбна больш, чым усё. Больш, чым усё на гэтай зямлі і больш, чым усе на гэтай зямлі. Амен. Вызнаем нашу веру, веру в адзінага Бога Айца. Богу, які прагне любові больш, чым ахвяраў, прадставім нашыя супольныя малітвы і просьбы. Падзі сюда, Володька, чытай, калі ласка.
Молимся за увесь народ Божий, каб з нядзельнай літургіі ён чэрпаў сілу для будавання духовай святыні касцёла. Цябе просім. Молимся за прадстаўнікаў улады, каб яны умелі мудра вырашваць грамадскія праблемы і аддана служылі свайму народу. Цябе просім. Молимся за парафіяльныя супольнасці, каб яны былі прыкладам хрысціянскай любові. Цябе просім. Молимся за хворых і церпячых, каб яны праз людскую добразычлівасць паўней спазналі Божую міласэрнасць. Цябе просім. Молимся за удоў і самотных жанчын, каб у супольнасці касцёла яны знайшлі дапамогу і падтрымку. Цябе просім. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб Божае Слово перамяніла нашае жыццё на лепшае. Цябе просім. Во всіх гэтых інтэнцыях, якіх сёння мы маліліся праз заступніцтва айца Фабіяна, я дзякую ружы слугі Божага айца Фабіяна за іхнія малітвы, што яны стараюцца прасіць свайго заступніка, каб заступаўся за нас, за нашых інтэнцыях, за нашых парафіян. Дзякую за гэтую малітву і няхай Бог благаславіць ім, благаславіць іх сем'і. Я прашу айца Фабіяна заступніцтва перад той, якую называў каралева ружаньца, святога моя каралева, і Найсвяцейшай Багародзіцы, якая выпрасіла ў Сына свайго Jesúsa Хрыста патрэбныя ласкі для нас. Цябе просім. Малюся в інтэнцыі колаў ружанцовых з нашай парафіі, ружы слугі Божага айца Фабіяна, ружы святой Тэрэсы дзіцятка Езус, ружы Маці Божай з Люрд. Цябе просім. Божага благаслаўлення, заступніцтва Найсвяцейшай Панны для Марыі, дароў Духа Святога, апекі айца Фабіяна, здароўя для Яніны з нагоды дня нараджэння. Цябе просім. Няхай Бог адарыць вечным збаўленнем Марыю Карніцкую, Станіслава, Дмітрія Жаўнерчык і Станіславу і Дмітрія Жаўнерчыкаў, Івана Рагалевіча і ўсіх памерлых сям'і Жаўнерчык і Рагалевіч. Цябе просім. Сілы моцы людзям несправядліва церпячым, пакутуючым, асуджаным. Цябе просім. Таксама святла Духа Святога для тых людзей, ад каго залежыць спыненне войнаў. Цябе просім. Нашым ахвярадаўцам благаслаўлення. Цябе просім. Божа, выслухай нашай малітвы, учыні, каб мы, дзякуючы Тваёй міласэрнасці, маглі заўсёды цешыцца Тваёй ласкаю. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Сядайце, калі ласка. Zmienia
Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, а и Отец Всемогутный. Прими, ласкавый Ойче, гэтыя дары, у якіх адбываецца цудоўная перамена, каб мы, ахвяруючы Табе тое, што ад Цябе паходзіць, маглі прыняць Цябе самого ў Тваім Сыне, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. У гору сердце. Подякуем Пану Богу нашему. Заправды годно это и справедливо, слушно и збагавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складали подяку. Пане святый, Ойче всемогутный, вечный Божа, Ты в своей милосердности так полюбил свет, что спаслал нам як откупителя своего Сына. И Он стал подобным до нас во всем опроча греху. Как Ты мог полюбить у нас тое, что полюбил Своим Сыне? Раз Его послухмяность Ты вернул нам дары Своей ласки, якие мы стратили праз грешную непослухмяность. Тому за анёлами и усими святыми мы прославляем Тебе разом с ими, вскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля. Сапраўды, Божа, Ты святы и справедливо хвалить Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенной эмоцией Духа Святого Ты все оживляешь и освячаешь, и неспинно сбираешь народ свой, кабы до сходу солнца и до заходу складал имени Твоему чистую ахвяру. Тому в едности с усим костелом у первый день тыдня, коли Иисус Христос у вас крос, и спаслал на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане, освяти моцаю Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталися яны телом и кровью Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказал здійснять гэтую таямницу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословил, ламаў и раздавал своим вучням, кажучы: «Бярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чынам па вечеры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословил и подал своим вучням, кажучы: «Бярыце и піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас и за многих будзе пролита
дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твое присягание. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў небаўшэсці, чакаючага другога прыйсця, спадзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай, Богородицей Марии, со святым Юсофом и обранником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, святыми архангелами Михалом, Рафалом и Габриэлем, святым Казимиром и благословленным отцом нашим Фабияном и усими святыми, про заступництво яких мы спадзяемся на Твою нястомную дапамогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленнем. Будь ласкавы мацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі. Са слугою Тваім папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь милостивый до просьбы этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О, добрый Ойче, ласкаво з'єднай с собой всех рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и усіх, кто власти Твоей дошел з этого свету, милостиво прими володарство Твое, где и мы сподяемся быть, каб разом с ними завсюди радоваться Твоей хвале, раз Христа, Пана нашего, праз якого дурвеш свет, усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко в небе так и на земли. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, аб мы были завсёды вольны от граху и захованы от усяляка неспокою. Чакали исполнения счастливой надеи и престя збавцы нашего, Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала на веки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавый сгодно с Твоей волей.
одарить его с упокоем и едностью, ки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с тобою и с духом твоим. Это поедание тела и крови под нашей Иисуса Христа, нехай нам Божий, я Тебя грешна сяги, ради свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, я Тебя грешна сяги, ради свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, я Тебя грешна сяги, ради свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, кто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечерую, ягоную. Пане,
Наш Пан Хлеб небесный меж нами живет, и Он сонным надею и радость дает, покорно сходить для нас на алтарь, как стать нам поживой, да есть дар. Наш Пан добрый пастырь, притулок слабых, дає гостиво у серці своїм, любов'ю святою лагодить нам боль, і сум роз'ясняє надії світло. Наш Пан милосердный, и Он любит свой люд. Рамень с неба шле у долину покут, шляхи человеку, как будто светлять, у сердцах по небу духу обучать. Наш Пан прославленный, до нас юный день, приносят же мир и утеху беден. О свету славление, Ты моцей своей, радуй нас завсёды с неволи грехов. Молимся. Добрый Боже, Ты прозгетый сакрамент дал нам уделу житті Твоего Сына. Покорно Тебе просим, да поможи, как мы верно наследовали Его на земли и могли удельничать у Его небесной славе, яки живе, и владарить на веки вечные. Святый Архангеле Михалия, бережи. Супроть спокусам и пасток злого духа, покорно просим, мягкая вознищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, моцею Божию, скинь у пекла сатану и інших злых духов, якие нас Богу душа уснують во свете. Сядьте, коли ласка, дорогие браты и сестры. 20 жнівня у середу успамін святого Бернарда Абата і доктора Костьола, і 21 жнівня успамін святого Пія X Папи, 22 жнівня п'ятниця успамін Найсвятейшої Панни Марії Королеви. Святая мша у Столбцах у нас у понеділок, вівторок, четвер у 19, середа і п'ятниця 9, у суботу 9:19, у неділю, як завжди, і у інших місцях, як завжди, 13 новий свержень, 9 ацеда і 16 жатірова. 30 жнівня розпочнем тиждень набаженства до Маті Божої Сутяшення. Докладний розклад буде зміщений у супольці Вайбера і на дошці об'яв. У гэты ж дзень 30 жніўня пры касцёле будзе працаваць дзіцячая гульнявая пляцоўка. Такі падарунак дзецям зробіць дабрачыннае таварыства Карытас Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі. Нашыя валанцёры абяцаюць і забавы, і конкурсы, і салодкі пачастунак. Запрашаю. 30-31 жніўня пройдзе запіс дзяцей на заняткі па рэлігіі. У парафіі будзе сястра, і прашу записвацца, асабліва дзяцей, да першай святой камуніі. На першы год гэта вельмі важна. Таксама 31 жніўня ў нядзелю адбудзецца благаслаўленне школьных падручнікаў.
Дзякую вам за ваши ахвяраванні на тыя працы, якія мы вядзем пры касцёле. Много прац не вядзем, але яны каштоўныя, поэтому так ёсць, як ёсць, і яшчэ так вядуцца праектныя працы па капліцы. Мы таксама удалося мне наведаць Германію, там, дзе мне абяцалі, прапаноўвалі арганы для касцёла. Есть інструмент даволі хорошы, даволі цікавы. Мне хацелася троху больш такі магутнейшы, кажуць, інструмент на больш галасоў. Там есть 12 галасоў, але вельмі у добрым стане. Да, і кажуць так, сам кошт гэтага інструмента вельмі такі, і сам па сабе ён дарагі інструмент, бо добрым стане, але прадаюць намного, так як уже БУ, як кажуць, прадаюць намного танней, жадаюць 25 тысяч евро, гэта толькі за сам інструмент, а плюс яшчэ, больш, можа, палова гэтага яшчэ плюс на разборку і зборку сюда. Поэтому тут, гэта будзе троху кошт. Будзем старацца на эту справу сабраць. Троху ёсць, сабіраем грошы, троху ёсць, поэтому сабяром будзе арган у нашым касцёле абавязкова. Гэта таксама ёсць магчымасці многа, але заўсім трэба бегаць, і бясплатна можна атрымаць. Напрыклад, прапанавалі, можа, дзе-то не ў гэтым годзе, наступным годзе, праз год, вельмі 3 хорошыя калакала, званы, даволі вялікія, для нас яны былі вельмі добра. Таксама буду старацца напісаць адпаведныя дакументы, пісьма, просьбы на гэтую справу. Вось гэта што датычыць гэтых спраў так званых. Далей алтар у нас амаль што гатовы. Ведаеце, не заўсёды так, вот так зрабіў, тебе ўсё прывезлі, ўсё даставілі, так, і гэта саме. Прывезлі пакрыцце, вось гэта жолценькае такое, тоже так, за што трэба будзе троху заплаціць грашэй. Я там у суполцы напішу, хто зможа, можа ахвяраваць, каб мы завершылі вось гэтыя працы, і будзе змантуем, бо абраз адзін уже заплачана, за адзін абраз святой Тэрэсы дзіцятка Езус. Паціхоньку художнік малюе святого Яна Паўла II абраз з другой боку, і будзем так закончваць гэты алтар. А так ужо выразаны, нават пафарбаваны, толькі вось пакрыць золатам трэба яго. Толькі прывезлі, заказаў некалькі тыдняў таму назад, поэтому, і кажуць, хацелася б хутчэй, там усё, там, як есть магчымасць, іх была магчымасць большая, не везлі, меншая магчымасць, начинаюць везці, кажуць, грошай менш, начинаюць везці, як грошы былі, ніхто не вёз, а грошы яны такія, знаеце, яны пашлі ў другое месца. Поэтому ёсць такая ситуация, якая ёсць. Але нічога, справімся, ўсё добра будзе, поэтому у нас і парафія добра, і пастараюся прасіць ахвярадаўцаў, дапамогуць таксама, ўсё будзе добра. Гэта што тычыць нашых спраў штодзённых, поэтому, нехай Боженька кожнага благаслаўляе, рыхтуемся да школы, рыхтуемся да катэхезы, молимся, просим Бога ласки для кожнага з нас і молимся за наших хворых, терпячих асабліва. Прыміце Божае благословление. Пан з вами. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Идите в супокои Христа. Край наш от греха пережил.
Божа, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, якія побожним євангельським життям і відданим служенням поширали серед братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвящаючи Слово Твоє і уділяючи святые сакраменти. А дари ласка і хвали алтара слугу Твоєго, айца Фабіяна, заступника Стовпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу айчину від нападків злого духа. Прос Христа, Пана нашого. Амен. Святейший сакрамент, теперь и завсёды,